Анжеліка Мельнікова збегла з Польшчы, каб не праходзіць паліграфу. Лукашенко вызначыўся з планамі чарнобыльскага турне. Падаўжэнне перамір'я паміж ЗША і Іранам і прэстыжная ўзнагарода для журналісткі Белсату. Пра гэта ды іншае ў кароткім выданні навінаў серады 22 красавіка. Пачынаем. Новыя дэталі ў справе зніклай былой спікеркі Коордынацыйнай рады Анжелікі Мельнікавай. Высветлілася, што ўвесну год таму яна мусіла прайсці правяранне на дэтэктары хлусні ва ўкраіне. Пра гэта падчас перадвыбарчых дэбатаў кандыдатаў УКР заявіў Дмітрый Шыгельскі. Паводле Шыгельскага, пры ягоным удзеле Мельнікаву фактычна вымусілі пагадзіцца на паліграф. Ён упэўнены, менавіта гэтая умова сталася штуршком для уцёкаў экс-спікеркі. І Шыгельскі заявіў, што гатовы пацвердзіць свае словы ў суде. Лукашенко на 40-ю гадавіну аварыі на Чарнобыльскай АЭС наведае на роўлю. Пра гэта са спасылкаю на мясцовых жыхароў піша гомельская медыа «Флагшток». Прытым афіцыйна паездка не анансаваная. На тое, што райцэнтр, які пацярпеў ад радыяцыі, наведае высокі госць з Менску, паказвае рамонт вуліцаў і рыхтаванне верталётнай пляцоўкі на мясцовым стадыёне. Журналісты звяртаюць увагу, што летась Лукашенко прапусціў сваю традыцыйную паездку на забруджаныя тэрыторыі, а да гэтага наведваў найменей забруджаныя – Касцюковічы, Ветку і Чачэрск. Вызваленая пасля больш як 5 гадоў у лукашэнкаўскіх турмах наша калега, журналістка Белсату Кацярына Андрэева, атрымала спецыяльную прэмію імя Дар'юша Фікуса ад польскага прэс-клубу. Узнагароду за выбітныя дасягненні ў прафесіі аўтарцы стрыму з плошчы пераменаў прысудзілі яшчэ ў 2021 годзе, але атрымаць яе журналістка здолела толькі цяпер. Калі мы ўсё ж зрабілі вось гэты выбар і засталіся там у небяспецы, мы не думалі пра прэміі. Вельмі добра, што журналісцкая супольнасць мела магчымасць ацэніць гэты рэпартаж, што ён усё ж быў даведзены да канца. Я разумею, што беларускія сілавікі проста набіралі матэрыял на крымінальную справу, таму не спынілі яго раней. Але вось такім чынам мы маем гатовую журналісцкую працу, якая цяпер збірае ўзнагароды і можа быць адзначаная на высокім узроўні. Для мяне, я паўтаруся, гэта вялікі гонар і шчасце сёння атрымліваць гэтую прэмію. Я лічу, што гэта міжнароднае прызнанне, і на такім высокім узроўні наша праца была ацэненая. Офіс праваабарончага цэнтру «Вясна» будзе працаваць у Варшаве, куды ён пераехаў з Вільні. Пра гэта паведаміў кіраўнік арганізацыі нобелеўскі лаўрэат Алесь Бяляцкі на ўрачыстасці да 30-годдзя вясны. Бяляцкі падзякаваў уладам Польшы за тое, што далі магчымасць працягваць праваабарончую дзейнасць беларусаў. Падзея з нагоды юбілею цэнтру прайшла ў Варшаве ў музеі вольнай Беларусі. Украіна скончыла рамонт нафтаправоду «Дружба». Пра гэта паведаміў украінскі прэзідэнт Уладзімір Зеленскі. Цяпер Кіеў чакае крэдыту на 90 мільярдаў еўраў, зацверджанага еўразвязам. Яго наданне блакавала Вугоршчына якраз праз перапынення паставак па «Дружбе», пашкоджанай расійскімі ўдарамі. Спадзяемся, што еўразвяз будзе рэалізоўваць дамоўленасці. Даўно няма таксама прагрэсу наконт новых санкцыяў супраць Расіі за гэтую вайну. Тым больш гэта не дапамагае, калі Амерыка паслабляе абмежаванні. Ціск мусіць быць, каб расейцы не адчувалі, што могуць ваяваць спакойна і без наступстваў. Улады Літвы таксама заклікаюць партнёраў у еўразвязе абмеркаваць новыя санкцыйныя захады супраць афіцыйнага Менску. І не толькі праз саўдзел у вайне, але і як адказ на абвяшчэнне ЕГУ Беларусі экстрэмісцкай арганізацыяй. Ці магчымы пасля чарговай эскалацыі з боку рэжыму Лукашэнкі дыялог паміж Літвою і Беларусю? І ці паўплываюць новыя санкцыі на так званую вялікую угоду з ЗША? У эфіры студыі Белсат празважала паліталагіня Аліна Харисова. Диалог он нужен в первую очередь Литве по заявлениям литовской стороны для того, чтобы урегулировать ситуацию на границе, урегулировать ситуацию с провокациями с белорусской стороны. То есть Литва в этом случае она заботится о своей безопасности. И таким образом Брюссель он будет только поддерживать решение Литвы, решение Вильнюса, потому что это все касается границы Европейского Союза. Брюссель пойдет навстречу Вильне. Таким образом Вильня не сорвет большую сделку.
Кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення Павел Латушка заклікаў абмежаваць доступ беларускіх уладаў да Інтэрполу. Заява прагучала падчас адмысловай сустрэчы ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. На паседжанні прагучалі прыклады, як рэжым карыстаецца інструментамі сістэмы Інтэрполу для палітычна матываванага пераследу. А таму краіны-чальцы пар'е, якія ўваходзяць у Інтэрпол, мусяць спраўджваць запыты, што скіруюць сілавікі з Беларусі. Заяву беларускай дэмакратычнай дэлегацыі падтрымаў спавяшчальнік пар'е ў пытаннях трансатлантычных рэпрэсіяў. Дональд Трамп падоўжыў перамір'е з Іранам. Як напісаў кіраўнік ЗША, яно будзе дзеяць, пакуль перамовы не завершацца тым ці іншым чынам. З улікам таго, што ўрад Ірану сур'ёзна расколаты, што не ёсць нечаканым, і на просьбу фельдмаршала Асіма Муніра і прэм'ер-міністра Пакістану Шахбаза Шарыфа нас папрасілі адкласці наш напад на Іран да таго часу, пакуль іх кіраўніцтва і прадстаўнікі не выпрацуюць узгодненую прапанову. Таму я распарадзіўся, каб нашыя вайсковыя сілы працягвалі блакаду і ва ўсіх іншых адносінах заставаліся гатовымі і здольнымі дзейнічаць. Іран заявіў, што не прызнае гэтай пастановы Трампа. Пры гэтым пакуль не зразумела, ці адбудуцца перамовы ўвогуле. Белы дом пацвердзіў адмену паездкі ў Ісламабад віцэ-прэзідэнта Джэй Ды Вэнса. Адмовіўся браць удзел у перамовах і афіцыйны Тэгеран. Там назвалі спыненне агню хітрасцю, каб выйграць час перад нечаканым ударам. Кампанію пад кіраўніцтвам грамадзянаў Беларусі аштрафавалі ў Польшы на 5,5 мільёнаў долараў за спробу абыходу санкцыяў і пастаўкі ў Расію люксавых аўтамабіляў. Такую пастанову прыняла мытна-падатковая ўправа ў Кракаве. Інспектары высветлілі, што схема абыходу санкцыяў дзеяла ў 2022 і 2023 годах. Кампанія, што належала грамадзянам Беларусі, набывала люксавыя аўты па ўсёй Еўропе і праз Польшу і Літву вывозіла за межы еўразвязу. Фармальна ў трэція краіны, фактычна ж праз Беларусь у Расею. Такім чынам былі перапраўленыя больш за 100 аўтаў, агульным коштам каля 13 мільёнаў долараў. Інспектары прыйшлі да высновы, што кіраўніцтва кампаніі дзеяла свядома і наўмысна абыходзіла санкцыі, таму быў накладзены максімальна магчымы штраф. Смяротнае ДТЗ пад Маладзечнам. На 11-м кіламетры трасы Р-56 аўтамабіль «Тойота» выехаў на сустрэчную паласу і сутыкнуўся з матаблокам МТЗ. У выніку 78-гадовы кіроўца матаблока і ягоная пасажырка загінулі. 61-гадовы кіроўца аўтамабіля не пацярпеў. Паводле папярэдніх звестак яму зрабілася дрэнна падчас руху. Цяпер следчыя высвятляюць абставіны здарэння. Распачатая крымінальная справа. Халодныя, нават марозныя ночы чакаюць Беларусь бліжэйшымі днямі. На Палесе ўжо замаразкі, месцамі да -4. А ў чацвер, 23 красавіка, у Беларусь прыйдзе гэтак званы ныральны цыклон. Атмасферныя віхры з поўначы прынесуць у краіну моцны вецер, парывамі да 15-20 метраў за секунду і ападкі з ледзяною крупкаю. Але сёння надвор'е будзе сонечным і даволі цёплым, да 17 градусаў цяпла. Больш падрабязная інфармацыйная карціна дня чакае вас у вечаровых эфірах «Аб'ектыву» і студыі «Белсат» о 19 гадзіне паводле Менску. Заклікаю падпісвацца на сацыяльныя сеткі «Белсату», а таксама ставіць лайкі і пакідаць каментары пад гэтым выданнем у Ютубе. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак дбайце пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».